Беларуская мова сапраўды знаходзіцца ў уражлівым стане, таму што ўсё менш і менш людзей на ёй размаўляюць. Гэта відавочна, гэта ўсе ведаюць, гэта ўсім вядома. Але я проста хацела бы дадаць такі штрышок. Нават тыя людзі, якія ў каментах мне пішуць, што мёртвая мова памрэ, навошта вам гэты малыя мовы, ёсць там вялікія мовы, застанецца каля 10 моваў. Мне знаеце, што прыкалывае? А чаму так атрымліваецца, што па-першае, вот я размаўляю па-беларуску, і яны ўсё разумеюць. Тыпу яны ж разумеюць мяне цалкам. Мне здаецца, рэальна паміраючая мова, якая знікне, гэта мова, у якой там 3 носьбіты, разумееце? Іх дзеці іх уже не разумеюць і не ведаюць там нічога, можа там 3 словы. Ну вы ж цалкам мяне разумееце. І разумееце іншых беларускамоўных блогераў, таму што вы прыходзіце да іх таксама і вы бачыце там у каментарах. Вы глядзіце гэтыя відосы, вы, канечне, спрэчваеце, но вы цалкам усё разумееце. Вы разумееце, вы можаце не ведаць нейкія асобныя словы, вы можаце не ведаць мову на ўзроўні C1, C2, но вы разумееце, гэта мова не памірае. Тыпу атрымліваецца так, што на самой справе спрабаваць на яе пераходзіць, вяртацца да яе. Можа, амаль што кожны беларус. Я не кажу пра тых, хто навучаецца зараз, таму што вельмі незразумела, які стан беларускай мовы пряма вот менавіта зараз, у гэты момант. Але там літаральна тыя, хто яшчэ там некалькі гадоў таму сканчвалі школы, яны могуць больш-менш спрабаваць пераходзіць на беларускую мову, і гэта не так складана. Таму не такая-то яна паміраючая, не такая-то яна малая. Беларусаў каля 10 мільёнаў у свеце, можа і больш. Перастаньце версці гэтую лухту. Неправда гэта. Паглядзіце на той ж Расію, якой там малых моваў, сапраўды паміраючых, у якіх носьбітаў менш сотні засталося. Людзі ўсё роўна спрабуюць нешта там, стараюцца гэта захаваць, а вы такія: господі, пару мільёнаў носьбітаў засталося, ўсё, мова памірае, давайце кінем і пойдзем да рускай.